Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. І сёння у нас ураган сусветных анонсаў і прэзентацый, так што трымайцеся за свае крэслы. Вядзьмар 4 з Цыры ў галоўнай ролі, відосам на 6 хвілін і цікавымі падрабязнасцямі, кааператыўны Elden Ring, новы трэйлер 4-й мафіі, дзеянне якой адбываецца ў даваеннай Сіцыліі, The Last of Us 2 выходзіць на ПК. Гэта і мора іншага далей у відэа. Перад пачаткам праверце падпіску на канал, ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце відэа до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. У пятніцу адгрымела юбілейная 10-я цырымонія ўзнагароджання The Game Awards, у рамках якой самыя выдатныя тайтлы года атрымалі ўзнагароды ў розных намінацыях. Галоўны прыз адышоў да Astrobot, эксклюзіўны платформер для PlayStation, які выйшаў у верасні, атрымаў найвышэйшыя адзнакі ад профільнай прэсы. Прама зараз у яе 95 балаў са 100 на OpenCritic. Самі геймеры высока адгукаюцца пра разнастайныя гульнявыя механікі, заточаныя пад DualSense. Акрамя яго былі такія прадстаўнікі, як Black Myth Wukong, картачны рогалік Балатра, метафора Фантазіо, 7-я Final Fantasy і буйны дадатак да Elden Ring Shadow of the Earth 3. На мой сціплы погляд, у 2024 у прынцыпе не было праектаў, якія можна назваць сапраўднай гульнёй года. Ніякіх феноменаў індустрыі, аб'яднання і заахвочвання аматараў розных жанраў, дзясяткаў дахазрывальных гадзін. Кожны фіналіст, хоць і мае свае пэўныя моцныя бакі і немалую армію прыхільнікаў, але ж застаецца толькі якасным праяўленнем жанру і кірунку індустрыі, не выходзячы за межы. Але выбіраць трэба было, і журы і гледачы ў тым ліку абралі Astrobot, як самы варты гэтай узнагароды. Акрамя таго, яна лідзіруе па колькасці медалёў. Маляўнічы платформер ад Sony атрымаў 4 статуэткі за гульнявую рэжысуру, як найлепшы прыгодніцкі экшн і сямейная гульня. На другім месцы знаходзіцца метафора Фантазіо і Балатро. Абодва тайтлы перамаглі ў 3 катэгорыях. І калі намінанты ў гэтым годзе былі не самыя ўражваючыя, дык трэйлеры з анонсамі на прэзентацыі далі прыкурыць. Давайце падрабязней у гэтым выпуску пройдземся па самым цікавым, што было прадстаўлена на The Game Awards. Найгучнейшым анонсам, безумоўна, стаў трэйлер да 4-га Ведзьмара. У дэбютным сінематыку паказалі нялёгкую бітву Цыры з монстрам, які пасяліўся каля адной з вёсак і доўгі час задурвае людзям у ёй галаву. Распрацоўшчыкі растлумачылі, што Вядзьмар 4 стане адзіночнай ролевай гульнёй з адкрытым светам. І львяня з Цынтры ўсё ж пайшло па шляху Геральта і стала насіць за спінай 2 мячы, а таксама прымаць зеллі. Мяркуючы па трэйлеры, першая частка новай трылогіі будзе даволі змрочна і адпавядаць духу апошняга дзікага палявання. Бязлітасныя монстры і не больш літасцівыя людзі. У каментарыях да розных сцэн пазней аўтары патлумачылі, чаго варта чакаць ад гульні. Ролік быў створаны на мадыфікаванай версіі Unreal Engine 5, якую Epic Games падрыхтавалі разам з інжынерамі CD Projekt адмыслова для сіквела. Пэўны час таму яны падпісалі адпаведныя дамовы пра супрацоўніцтва. Нехта нават пачаў хвалявацца праз гэта, што гульня можа стаць эксклюзівам у краме эпікаў. Хоць гэта і прэ-рэндэр, у трэйлеры выкарыстоўваюцца мадэлі і асеты з гульні. Падзеі відэа разгортваюцца праз некалькі гадоў пасля 3-й часткі. У аддаленай вёсцы на самай поўначы сусвету Ведзьмара. Хоць аўтары і не ўдакладнілі, ці ідзе гаворка пра ковер, але ў сіквеле гульцы наведаюць новыя рэгіёны паўночных каралеўстваў. Стваральнікі пацвердзілі, што Цыры прайшла выпрабаванне травамі і стала мутантам, падобна Геральту. Гэта тлумачыць яе каціныя вочы і устойлівасць да атрутных эліксіраў. Будучы вытокам, носьбітам старэйшай крыві, так яшчэ і мутантам, Цыры уяўляе сабой унікальную сумесь ведзьмара і чарадзейкі. У трэйлеры можна ўбачыць, як яна чэрпае сілу з элемента вады, то бок не проста выкарыстанне прасцейшых знакаў, а сапраўдныя заклёны. Вядома, паўстаюць пытанні, дзе і калі яна прайшла гэта выпрабаванне, ці мае да гэтага ўсяго дачынення школа Рысі, медальён якой вібрыруе на шыі і львяня з Цынтры. Па дадатковай інфармацыі, нібыта самі гульцы будуць праходзіць гэта самае выпрабаванне травамі. Монстра з трэйлера клічуць Баук. Ну, ці Баук. Хоць я адразу падумаў, гэта ўсё ж такі кікімара. Ён чуе страхі чалавека, каб скарыстацца душэўнымі траўмамі і паралізаваць яго. Аднак Цыры выкарыстоўвае эліксір, які часткова блакуе галасы Баука і дазваляе ёй сканцэнтравацца на бойцы. Монстр у першую чаргу натхнёны сербскай міфалогіяй, аднак распрацоўшчыкі таксама чэрпалі натхненне з Cyberpunk 2077. Хімера, буйны робот-босс з дапаўнення Phantom Liberty, стаў добрай асновай для стварэння істот вялікіх
памераў. Дарэчы, словам баук у сербскай мове пры літаратурных перакладах называюць гоблінаў у валадары пярсцёнкаў і богарта з Гарры Поттера. Такое шырокае трактаванне слова. Таксама ў відэа з'явіўся ланцуг, які выкарыстоўвае Цыры ў бітве з баукам. Гэта дэманстрацыя яе інструментаў. Ну і зразумела, таксама адсылка да вядомага ўступнага роліка з першага ведзьмара, у якім Геральт выкарыстоўвае падобны сярэбраны ланцуг супраць стрыгі. У адрозненне ад свайго неназванага таты Геральта, Цыры часта разлічвае на сваё сэрца ці інтуіцыю, а не на халодны разлік ці прагматызм. Яна не жадае захоўваць нейтралітэт. Менавіта гэтая палкасць адрознівае дзяўчыну ад белага ваўка і, адпаведна, новую трылогію ад старой. Але ж адзначу, што той самы прагматызм і разлік у Геральта не з нараджэння, ён іх таксама атрымаў праз вялікі складаны жыццёвы досвед. Як кажуць, што тэхніка бяспекі пішецца крывёю, так і кодэкс белага ваўка адбіўся шнарамі па ўсяму яго целу. І менавіта праз гэта і праз адсутнасць пэўнага кодэксу, якім часта прыкрываўся Геральт, яна і без заплаты ідзе дапамагаць дзяўчыне, так і ў фінале відэа імаверна не збіраецца сябе стрымліваць у дачыненні да мясцовых жыхароў. Такое бы сабе стары вядзьмар, напэўна, не дазволіў. Дарэчы, гэтая самая дзяўчынка, Міоні, якую вясковыя выправілі да пячоры ў відэа, можа застацца жывой у самой гульні, але наколькі гэта будзе проста зрабіць, зможам убачыць толькі па рэлізе. Распрацоўшчыкі запэўнілі, што запуск новай гульні павінен прайсці значна лепш, чым у Cyberpunk 2077. Для гэтага ў студыі перагледзелі працоўныя працэсы, а этапы вытворчасці пачалі вызначаць больш свядома. Дзякуючы гэтаму утрымліваецца ўвесь гэты складаны працэс пад кантролем, а самі дэвелоперы адчуваюць сябе больш упэўнена. Ну і апошняе, ужо самі проджекты пацвердзілі, што ў гульні дакладна з'явіцца Геральт, як пра тое прагаварыўся акцёр агучкі. Вядома, што мы яго сустрэнем як простага персанажа, хоць і вельмі важнага як для Цыры, так і для аматараў гульні. Даты рэліза і платформы ў 4-га ведзьмара пакуль няма, але гэта безумоўна тое, што мы чакаем і за чым сочым разам. Наступны буйны і даволі нечаканы анонс Elden Ring Night Rain, новы ролевы экшен ад From Software. У адрозненне ад арыгінальнай Elden Ring у Боквілі акцэнт зроблены менавіта на кааператыўным геймплеі з камандамі да 3 чалавек. Прычым праходзіць можна будзе толькі ці аднаму, ці ў поўнай паці, удваіх не атрымаецца. Геймерам трэба будзе наведаць альтэрнатыўную версію міжзем'я і пазмагацца з дзясяткамі смяротных босаў. У прадстаўленым трэйлеры распрацоўшчыкі паказалі дынамічную нарэзку гульнявога працэсу з дэманстрацыяй бітваў і новых здольнасцяў накшталт бегу па сценах, палётаў і гэтак далей. Варта адзначыць, што распрацоўкай тайтла кіруе не сам Хідэтакі Міядзакі, а Юнія Ішызакі, дызайнер узроўняў Bloodborne і дызайнер бітваў Elden Ring. Свет Night Rain даволі камерны ў параўнанні з асноўнай гульнёй. Усе падзеі абмяжоўваюцца пераробленай пачатковай лакацыяй за магіллем, дзякуй богу, не балотамі. І вось тут ворагі і пабудовы генеруюцца выпадковым чынам у пачатку кожнай сесіі, што па сутнасці з'яўляецца рагалікам. Мэта каманды гульцоў знішчэнне варожых лагераў і пошук больш магутнага рыштунку, бо з надыходам ночы стартуе бітва з босам. Кожны дзень доўжыцца прыкладна 10-15 хвілін. Пасля выжывання на працягу 3 гульнявых дзён атрад павінен пазмагацца з галоўным босам. Усяго ў гульні трэба знайсці і перамагчы 8 такіх босаў. У замагілле будуць прыбірацца і босы з Dark Souls, хоць і не часта. У трэйлеры заўважны вельмі гемаройны безыменны кароль з 3 душ. А таксама, наколькі можна зразумець з інтэрв'ю з Юнію Ішызакі, можам убачыць босаў і з іншых гульняў From Software. Гэтакая мультысусветная арэна, дзе імаверна можна будзе за героя Elden Ring сустрэць боса Sekiro. Адразу на рэлізе Elden Ring Night Rain будзе паўнавартаснай гульнёй без якіх-небудзь мікратранзакцый. From Software не плануе рабіць з яе сервіс. Кошт копіі будзе прыкладны, як і за дадатак Shadow of the Earth 3, хоць дакладны пакуль невядома. Важна для гульні валодаць арыгінальнай Elden Ring не абавязкова. Падзеі Night Rain разгортваюцца ў альтэрнатыўным сусвеце, так што геймерам не варта чакаць асаблівага паглыблення ў лор міжзем'я. Гульня будзе больш выглядаць як каралеўская бітва з літаральным падзеннем з нябёсаў перад кожнай сесіяй. Да гэтага прысутнічае і метапрагрэсія паміж забегамі, дзе нейкім чынам будзе ўлічвацца досвед гульні за персанажа і захоўвацца пэўны перманентны лут. Сімулятар сінхроннага ламання кантролераў і клавіатур выйдзе ў 2025 годзе на ПК і кансолях. Дакладная дата невядомая. Старонка з тым даступна ў Беларусі.
Перад намі першае вялікае відэа па новай «Mafia: The Old Country» пасля тызера некаторы час таму. Галоўнага героя ў ім прысвячаюць у мафіёзную сям'ю. Гледачам паказалі залітыя сонцам краявіды Сіцыліі, дзе на пачатку 20-го стагоддзя адбываюцца падзеі гульні. Таксама бойкі на нажах, пагоні, загадкавыя грабніцы і цырымонію пасвячэння. І на ўсё выглядае, што мы можам атрымаць італьянскую версію Red Dead Redemption. Пры гэтым распрацоўшчыкі запэўнілі, што гульня будзе звязана з папярэднімі часткамі і не з'яўляецца перазапускам серыі. Новага пратаганіста клічуць Энцо Фавара. Ён бедны шахцёр-сірата, якому выпала магчымасць далучыцца да мафіёзнай сям'і Дона Тарызі і пакінуць свой след у крымінальным свеце Сіцыліі. Распрацоўшчыкі абралі сеттынг старой Італіі, бо хацелі даследаваць вытокі з'яўлення мафіі і асвяжыць франшызу. Дзеянне жа мінулых гульняў адбывалася ў амерыканскіх гарадах. Па сваёй структуры «Mafia: The Old Country» больш падобная на першыя дзве часткі серыі, чым на «Mafia 3». Змена антуражу дазволіла ўвесці ў серыю новыя элементы, напрыклад, паездкі на конях, паядынкі на нажах і яшчэ больш вінтажныя аўтамабілі. У Hunger 13 лічаць, што студыі ўдалося годна перадаць атмасферу тых гадоў дзякуючы мясцовым спецыялістам. Распрацоўшчыкі імкнуліся зрабіць перастрэлкі ў «The Old Country» больш тактычнымі. Па іх словах, гульцы не змогуць спадзявацца выключна на магутную зброю, ім давядзецца задзейнічаць усе баявыя магчымасці гульні. Праца вялася на Unreal Engine 5, і рухавік дазволіў аўтарам зрабіць Сіцылію яшчэ больш візуальна ўражлівай лакацыяй, чым папярэднія гарады. Адкрыты свет не прапануе адмысловых пабочных актыўнасцяў ці гісторый, паколькі ён у большай ступені служыць у якасці дэкарацыі для асноўнага сюжэта. «Mafia: The Old Country» выходзіць на ПК і кансолях улетку 2025-го. У Беларусі недаступна. Знакамітая і мною горача любімая серыя лутер-шутераў Borderlands атрымала паўнавартасны трэйлер чацвёртай часткі. Назваць анонсам гэта нельга, бо ўсё ж тызер маячыў пару месяцаў таму. У новым відэа распрацоўшчыкі з Gearbox упершыню паказалі гульнявы працэс. Падзеі чарговай прыгоды адправяць геймераў на планету Кайрас, дзе пад іх кіраванне трапяць чацвёра зусім новых шукальнікаў сховішчаў. У пагоні за скарбамі героі ўступяць у супрацьстаянне з дэспатычным захавальнікам часу, чый рэжым пачаў разбурацца на фоне глобальнага катаклізму. Яскравыя графоні, крутыя героі з звышнатуральнымі здольнасцямі, пякельныя стрэльбы і іх тысячы камбінацый і характарыстык. Ну і зразумела, вядомы ў серыі гумар. Як заўсёды, гульню можна прайсці ў аднаго ці ў каапе да 4 чалавек. Выходзіць усё гэта ў 2025 на ПК і кансолях. У Беларусі, на жаль, недаступна. Ужо хадзілі чуткі, што Naughty Dog, аўтары вядомых серый Uncharted і The Last of Us, займаюцца сваёй наступнай гульнёй аж з 2020 года. Нарэшце яны паказалі сваё дзецішча, эксклюзіў для PlayStation Intergalactic: The Heretic Prophet. Дзеянне гульні адбываецца ў далёкай будучыні. Трэйлер пазнаёміць геймераў з галоўнай гераіняй Джордан Ман, небяспечнай паляўнічай загаловамі, якая захрасла на Сімпірыі. Сувязь гэтай далёкай планеты з астатнім светам абарвалася сотні гадоў таму. Джордан трэба прыкласці ўсе высілкі, каб стаць першым чалавекам за 600 гадоў, якому удалося збегчы з арбіты Сімпірыі. У студыі адзначылі, што гульня стане самай смелай і крэатыўнай гісторыяй ад Naughty Dog. Гісторыя даволі амбіцыйная і засяродзіцца на выдуманай рэлігіі і веры ў розныя грамадскія інстытуты. Дзеянне адбываецца ў альтэрнатыўным сусвеце, дзе касмічныя падарожжы сур'ёзна прасунуліся наперад яшчэ да 1986 года. Сама ж гульня перанясе ў далёкую будучыню. На жаль, рыхтуецца Intergalactic: The Heretic Prophet толькі для PlayStation 5. Калі, невядома. Да анонса сваёй касмічнай прыгоды яшчэ Naughty Dog абвясціла, што палепшаная версія The Last of Us Part 2 адправіцца на ПК праз некалькі месяцаў 3 красавіка. У камп'ютарную версію другой часткі апошняга з нас зашыюць усе дадаткі, якімі можа пахваліцца ремастеред варыянт для PlayStation 5, накшталт каментарыяў распрацоўшчыкаў і рэжыму No Return. Абяцаюць эксклюзіўныя для ПК асаблівасці, аб якіх раскажуць бліжэй да рэліза. Нагадаю, што першая частка выйшла на ПК ў 2023 годзе і на старце мела вялікія праблемы з аптымізацыяй. Настолькі, што першая ладка з выпраўленнямі важыла каля 50 гигабайт. The Last of Us Part 2 ремастеред ужо можна дадаць у спіс жаданага ў Steam, у тым ліку ў Беларусі. Звярніце ўвагу, што патрабуецца ўліковы запіс PlayStation Network.
Студыя Oversight Entertainment, заснаваная Уорреном Спектрам, чалавекам адказным за з'яўленне такіх прадстаўнікоў класікі геймдэву як System Shock, Thief і Deus Ex, паўнавартасна показала PvPvE гульню пад назвай Sea of Thieves. Дзеянне стэлс-экшена разгорнецца ў зяюча змрочным мегаполісе 10-х гадоў мінулага стагоддзя. Распрацоўшчыкі заявілі, што ў прыдуманым імі альтэрнатыўным свеце знайшлося месца прамысловай рэвалюцыі, чараўніцтву і рознага роду інтрыгам. Геймерам трэба будзе ўзяць пад кіраванне злодзеяў з унікальнымі здольнасцямі, каб прыняць удзел у небяспечных вылазках у імерсіўны свет, напоўнены мноствам выпрабаванняў і сакрэтаў. Па словах аўтараў, кожнае новае заданне будзе адрознівацца ад папярэдняга. Выконваючы місіі, гульцам у Sea of Thieves час ад часу давядзецца імправізаваць і праяўляць кемлівасць. Творчы падыход у тым ліку дапаможа ліквідаваць або абысці шыі ахоўнікаў і перахітрыць рэальных людзей, якія знаходзяцца на серверы. У стэлс-экшэне сярод іншага атрымаецца хавацца ў ценях, адмыкаць замкі і адключаць сігналізацыі. Дасягнуць мэты ўдасца дзякуючы шырокаму выбару падручных сродкаў, а таксама назіранню за паводзінамі і размовамі NPC. Супрацоўнікі Oversight Entertainment абяцаюць цікавае апавяданне, якое вызначае лёсы галоўных герояў, разнамасных другарадных персанажаў са сваімі гісторыямі і падступных зладзеяў з іх ганебнымі сакрэтамі. Па словах Уоррена Спектра, ён гадамі лічыў, што пераход да мультыплеернай мадэлі наступны крок развіцця для жанру Immersive Sim. Рэліз Sea of Thieves запланаваны на 2026 для ПК і кансоляў. У мінулым распрацоўшчыкі распавялі, што плануюць рэгулярна падтрымліваць стэлс-экшн апдэйтамі. Кантэнтныя патчы будуць выходзіць раз на 3 месяцы. Старонка з тым даступна ў Беларусі. Быў анансаваны працяг вядомага выжывача Black Frost The Long Dark 2. Падзеі разгорнуцца ў паўночным прамысловым горадзе Хармонт і яго наваколлі. Мінуў год з таго дня, калі ў небе ўспыхнула ззянне і ўсе тэхналогіі сталі бескарысныя. Тыя, хто ўжо выжыў, пачалі прывыкаць да суровай рэальнасці. Вы пазнаёміцеся з адасобленым грамадствам, якое шукае сваё месца ў свеце, які, напэўна, змяніўся назаўсёды. Выжываць можна ў адзіноце або разам з NPC, толькі вам вырашаць, наколькі цесным будзе супраца з іншымі насельнікамі. Акрамя таго, у Black Frost падтрымліваецца сеткавы кааператыў. Па словах аўтараў, яны выкарыстоўваюць досвед назапашаны больш чым за 10 гадоў працы над першай часткай. Сцвярджаецца, што Black Frost першы ў свеце выжывач, які ад самага пачатку ствараецца як survival RPG. Адна з навінак сіквела — упор на душэўны стан персанажа. Трэба пераадольваць сумневы і страхі, а таксама знаходзіць суцішэнне ў прыемных дробязях. Зразумела, не абыдзецца і без фізічных перашкод, уключаючы радыактыўны чорны мароз. Таксама студыя згадвае сістэму перманентнага жыцця. Загінуўшы, вы працягнеце падарожжа, але набудзеце страх, з якім трэба будзе змагацца. Незабыты і традыцыйны рэжым з перманентнай смерцю. Black Frost The Long Dark 2 стартуе ў раннім доступе Steam у 2026 годзе, дзе прабудзе не менш за год, а то і ўсе 2. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Упершыню распрацоўшчыкі з Obsidian прадставілі The Outer Worlds 2 улетку 2021 года. З тых часоў аб гульні не было якіх-небудзь навін, аднак на цырымоніі The Game Awards паказалі паўнавартасны трэйлер геймплея. Вы адважны і, хутчэй за ўсё, прывабны агент праўлення зямлі. Ваша задача — дакапацца да прычыны ўзнікнення разбуральных разломаў, якія пагражаюць поўным знішчэннем чалавецтва. Расследаванне прыводзіць вас у Аркадыю, дзе ўзнікла тэхналогія скачковага рухавіка, і зараз лёс усёй калоніі, а ў канчатковым выніку і галактыкі залежыць ад вас, вашых рашэнняў, вашых моцных і слабых бакоў, вашай каманды і тых, каго вы выбераце сабе ў саюзнікі. У свежым роліку аўтары раскрылі тэрміны рэліза. Сіквел касмічны RPG ад Obsidian з'явіцца на ПК і кансолях у 2025 годзе. Хутчэй за ўсё пазней за другі іх праект Evolt, выхад якой прысвечаны на люты. Прама на старце The Outer Worlds 2 будзе даступна па падпісцы Game Pass. Старонка Steam даступна ў Беларусі. У рамках Game Awards паказалі першы трэйлер пакуль безназоўнай гульні ад Epic Games Publishing і Gen Design Fumito Ueda, які стварыў Shadow of the Colossus і The Last Guardian. Нейкіх дакладных дэталяў пакуль няма, у трэйлеры паказалі толькі загадкавага персанажа ў плашчы, які караскаецца на вялікі механізм. На гарызонце віднеецца надыходзячая хваля, якая не абяцае нічога добрага. Праект выйдзе на ПК і кансолях, дату рэліза не назвалі.
Быў анансаваны Turok Origins, новая частка класічнай серыі. Зараз яна атрымала выгляд ад трэцяй асобы, а мультыплеер цалкам інтэграваны ў сюжэтную кампанію. Кааператыў месціць да 3 карыстальнікаў. Распрацоўшчыкі таксама абяцаюць маштабныя бітвы з босамі, бойкі з лютымі дыназаўрамі і жудаснымі прышельцамі, якія хочуць знішчыць усіх людзей у галактыцы. Разносьце ворагаў сваёй зброі, выкарыстоўвайце ДНК загінуўшых сапернікаў для паляпшэння свайго арсенала. Turok Origins рыхтуецца для ПК і консоляў, старонка Steam даступна ў Беларусі. Студыя Hazelight показала падчас цырымоніі геймплей свайго наступнага кааператыўнага праекта Split Fiction. Па сюжэце дзве пісьменніцы ўпісваюцца ў адыёзны тэхналагічны эксперымент. Карпарацыя абяцае аўтарам узнавіць у віртуальнай рэальнасці сусветы з іх раманаў. Аднак ва ўсяго праекта выяўляецца таемны бок. Дзяўчына Зоі стварае прыгоды ў жанры фэнтэзі, а Мія піша навуковую фантастыку. Выпадкова яны апынуцца ў адной сімуляцыі, таму гульцы будуць увесь час скакаць паміж падзямеллямі з магіяй, цмокамі і высокатэхналагічнымі гарадамі з дронамі і хаўварбайкамі. Кіраўнік студыі прызнаўся, што назваў гераінь імёнамі сваіх дачок, хаця дзяўчаты змогуць асэнсавана пагуляць у Split Fiction яшчэ не хутка з-за ўзросту. Як і ў мінулы хіт Hazelight, уладальніка ўзнагароды 2021 гульня года і Take-Two, забаўляцца тут можна толькі ўдваіх. І для гэтага набыць спатрэбіцца ўсяго адну копію гульні, як і з мінулым праектам. Split Fiction будзе даступна ўжо 6 сакавіка 2025 на ПК і кансолях. У Беларусі, на жаль, недаступна. Іншыя рэгіёны 220 злотых і 1300 грыўняў. Выдавецтва Astrological і студыя Kaleidoscope анансавалі пазл-платформер Reka. Ключавая механіка гульні – маніпуляцыя з часам. Вы звычайны паштальён, які патрапіў у вельмі незвычайную сітуацыю. Пачаўся канец свету, і герой раптам здабыў звышздольнасці. Аўтары абяцаюць насычаную і захапляльную гісторыю. Пратаганіст умее перамотваць час наперад і назад, а таксама ставіць яго на паўзу. З дапамогай суперсілы трэба і вырашаць галаваломкі і перамяшчацца па ўзроўнях. Загадкі спалучаюцца з класічным платформінгам. Reka наведае ПК ў 2026 годзе. Даступна ў Беларусі. Пяройдзем да рэліза бліжэйшых дзён. Тут маячыць сюжэтны адзіночны VR-трылер па франшызе «Чужы». Галоўная гераіня гульні Зула Хендрыкс, якая ў мінулым служыла ў элітнай касмапяхоце. Заручыўшыся дапамогай андроіда Дэвіса, жанчына адпраўляецца на далёкую планету Пурдан, дзе знаходзіцца даследчы цэнтр для пошукаў свайго былога калегі Бенджаміна Карвера. Супрацоўнікі студыі Survive заявілі, што наддалі адмысловую увагу гуку, візуалу і ўзаемадзеянню з асяроддзем. Усе гэтыя элементы будуць працаваць у сінергіі, каб цалкам пагрузіць гульцоў у жахлівую атмасферу. Па словах аўтараў Alien Rogue Incursion, тварахопы і ксенаморфы раз-пораз будуць змяняць тактыку, нападаючы з самых нечаканых месцаў, а таму геймерам прыйдзецца хутка рэагаваць і выяўляць знаходлівасць. Выходзіць толькі пад VR-гарнітуру на ПК і PlayStation 5 ужо 19 снежня. У Беларусі недаступна, іншыя рэгіёны 185 злотых і 740 грыўняў. На гэтым усё. Вось такі вялікі выпуск у нас атрымаўся. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта vidzik.org, над якім ідзе праца. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Руді. З 13 снежня YouTube падключыў манетызацыю для беларускіх аўтараў, таму гэта застаўся адзіны варыянт, як падтрымаць праекты. Тым самым вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!